Вітаю вас, дорогие глядачи! Меня зовут Юлия, и мы с вами на YouTube-канале «Праветлівасць Aurum Vitreum». Мы давно з вами не бачыліся, таму што спярша я вандравала, потым я пракрастынавала, а потым я выздараўлівала. Сінусіт. Насамрэч, нікому не рэкамендую. 1 зорка з 10. І то толькі таму, што голова моя была лёгкая, і за час выздараўлення я прыдбала некаторыя каштоўныя ўменні. В прынцыпе, менавіта з імі звязаны мае сённяшнія навіны пра абнаўленне на канале, якімі я спяшаюся з вами падзяліцца. Па-першае, я ўзгадала пра сваю 16гадовую мастацкую адукацыю і стварыла для ўсіх карыстальнікаў сацыяльнай сеткі Telegram стыкер-пак «Ветлівасць», які складаецца аж з 25 стыкераў, кожны з якіх утрымлівае ў сабе некае ветлівае альбо прыемнае беларускае слова альбо выказванне. Чаму яшчэ і прыемных, а не толькі ветлівых? Ну, таму што куды ж мы сёння без такога цёплага, патрэбнага паведамлення? Абдымаю. Без яго было б сумна. Па-другое, мне заўсёды хацелася мець спіс ветлівых выразаў на беларускай мове на ўсе выпадкі жыцця. Такі спіс, каб нікуды не падзеўся, ніколі не згубіўся і заўсёды быў пад рукою. Дзеля гэтай мэты давялося зрабіць гэты пералік самой і нават навучыцца рабіць лендингі. Канешне, гэта яшчэ далёка не ўсё, але спадзяюся, што гэта добрая грунтоўная база. Таму заходзьце, калі ласка, на старонку, карыстайцеся, а таксама пішыце мне свае прапановы, заўвагі, ідэі. Будзем удасканальваць гэты спіс разам. І трэцяе, у майго каналу з'явіўся сайт-візітоўка. Там я паспрабавала ўпарадкаваць усё зробленае. І, канешне ж, гэты сайт таксама будзе паступова абнаўляцца. Усе спасылкі я пакіну пад відэа. І сапраўды спадзяюся, што вам нешта з гэтага прыдасца. Дзякуй вам за ваш час і ўвагу. Падпісвайцеся, калі ласка, на мой канал. Я планую яго паступова працягваць. Канешне, можа, не так актыўна, як бы мне хацелася, таму што гэта ўсё ж не мая праца, а маё хобі. Але абавязкова буду. Памятайце, што добрыя манеры адлюстроўваюць добрыя намеры, а этыкет гэта ў першую чаргу спосаб зніжэння сацыяльнай напружанасці. І да новых сустрэч!